На гэтым тыдні на Еўрарадыё у аматара, у вядучага за грошы намацоўваць нацыянальную ідэю быў госць Яўген Красулін, муж Ганны Красулінай. Ганна Красуліна – гэта прэсавая сакратарка офіса Святланы Ціхановскай. Ганна Красуліна родам з ЗГП, ну то бок геаграфічна яна родам з Урала, з Расіі, а палітычна з АГП. АГП – это Лябедзька. 30 мільёнаў еўра. Грошы хвалююць, ну калі не ўсіх, то падаўляючую большасць. Канстытуцыя і 30 год жесточайшай апозіцыйнай барацьбы супраць Лукашенка. Дык вось, спадар Красулін, штатны эксперт Еўрарадыё, задвинуў вельмі добрую прамову аб тым, што мова вызначае нацыю, што мова з'яўляецца адным з ключавых элементаў супраціва імперскаму уплыву Расіі. Давайте паслухаем, гэта недоўга. Мне ад ягоных слоў сэрца спявае. Тая, уласна кажучы, намі па-беларуску не засвоена. Вось калі беларусам адчыніць гэты свет праз беларускую мову, прасторы для рускага міру будзе значна меней у Беларусі. Я нагадаю вам, шановнае спадарства, што спадар Яўген Красулін, ён беларус, ён беларускі гісторык, і слухаць яго вось гэтыя словы, ну, згадзіцеся, гэта асалода. Я просто не магу яшчэ не паставіць вам адзін урывачак, просто кайфануць. Такім чынам, калі ўзнікае пытанне, якая розніца там, руская мова, беларуская мова, Путін над вамі, ці хтосьці з беларусаў абраны вамі ж, гіганцкая розніца, гіганцкая розніца. І вось калі мы хацім жыць у свабодзе і мець перспектывы, гэта выбар на карысць Беларусі. Калі мы жадаем быць вінцікамі, таксама ёсць свае плюсы. Не трэба вырашаць, за нас усё вырашаюць. А зараз я пакажу вам службовую перапіску, якая паказвае іншую практыку выкарыстання мовы ў межах структур беларускай дэмакратычнай супольнасці за мяжой. Гэта пра тое, як словы разыходзяцца са справай. Я звярнуўся да прадстаўніцы офіса Святланы Ціхановскай вось з гэтым вось лістом, які быў напісаны па-беларуску. Я ўжо казаў, што у офісе прэс-сакратарка гэта спадарыня Ганна Красуліна, жонка Яўгена Красуліна. Я атрымаў адказ, напісаны па-руску, прычым без тлумачэння прычын змены камунікацыі. Звяртае на сябе увагу, што гаворка ідзе не пра прыватную перапіску, а пра камунікацыю з прадстаўніком культуры, якая публічна дэкларуе важнасць беларускай мовы як элемента ідэнтычнасці і палітычнай суб'ектнасці. Пры гэтым Яўген Красулін і ягоная жонка Ганна Красуліна знаходзяцца ў адным палітычным асяроддзі. Гэтая сітуацыя выклікае пытанні не столькі вакол канкрэтных асобаў, сколькі вакол стандартаў унутранай камунікацыі. Ці супадаюць публічныя заявы пра мову, каштоўнасці і супраціў рускаму свету з рэальнай практыкай унутры саміх структур, якія гэтыя заявы агучваюць. Ведаеце, я распавядаў пра гэты факт перапіскі з офісам у Фейсбуку, адмеціў гэта, але чамусьці гэта не цікавіць незалежныя СМІ. Іх больш цікавіць там, дзе працуе блогер Петрухін. Памятаеце, як яны ў студзені з мэтай, ну, мусіць мяне прынізіць, паказалі, што я працаўладкаваўся у Uber, у дастаўку ежы.
Ось. Ну і у прынцыпе я разумею, ну як яны, як СМІ могуць крытыкаваць чалавека Ціхановскай, нават і рускамірскага.